Пасцярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Судзі, Пане, тых, хто мяне асуджае. Змагайся з тымі, хто змагаецца са мной. Вазьмі шчыт і зброю ды прыйдзі мне на дапамогу. Пане, моц мая і збаўленне. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Панядзелак Вялікага тыдня. Распачынаем непасрэдную падрыхтоўку да Пасхі, Пасхі Хрыстовай. Ці знойдзем у гэты час для Яго час? Ці знойдзем час для таго, каб паяднацца з Ім, які з'яўляецца дарогай, праўдай і жыццём? Ці не будзем праходзіць міма Яго, які з'яўляецца крыніцай нашага шчасця? Станем у праўдзе перад Панам і вызнаем нашыя грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Кірые элейсон, Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон, Кірые элейсон. Молімся. Усемагутны Божа, без Цябе мы недасканалыя і слабыя. Таму просім, каб Ты ўмацаваў нас праз муку Твайго адзінароднага Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Гэта кажа Пан: «Вось слуга мой, якога я падтрымаю, выбраннік мой, якога ўпадабала душа мая. Я спаслаў Духа свайго на яго, ён прынясе народам правасуддзе. Не будзе крычаць і не будзе ўсклікаць. На вуліцы не будзе чутна голасу яго. Ён не зломіць надломленай трысціны і не пагасіць тлеючага кноту. Для праўды прынясе ён правасуддзе. Не аслабне і не надломіцца, пакуль не ўстановіць правасуддзе на зямлі. І наказаў ягоных чакаюць астравы. Так гаворыць Пан Бог, які стварыў нябёсы і прастору, які ўмацаваў зямлю і тое, што выходзіць з яе, даючы жыццё народу, які на ёй, і дух тым, хто па ёй ходзіць. Я, Пан, паклікаў цябе у справядлівасці і ўзяў цябе за руку і сфармаваў цябе. І ўчыніў запаветам для людзей, святлом для народаў, каб ты адкрыў вочы сляпым і з вязніцы вывеў палонных, з дому зняволення тых, хто жыве ў цемры». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне. Каго ж мне баяцца? Пан ахова. знішчыць цела маё. Яны самі мае ворагі і непрыяцелі, спатыкнуцца і ўпадуць. Пан маё святло і маё збаўленне. Калі выступіць супраць мяне войска, не спалохаецца маё сэрца. Калі ўздымецца супраць мяне бітва, і тады я буду спадзявацца. Пан маё святло і маё збаўленне. Веру, што ўбачу дабрыню Пана у краіне жывых. Спадзявайся на Пана, будзь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Пан маё святло і маё збаўленне. Хвала Табе, Валадар вякоў, хвала Табе, Валадар вякоў. Вітай, наш Валадар і Збаўца, Ты адзіны злітаваўся над нашымі грахамі. Хвала Табе, Валадар вякоў. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. За 6 дзён перад Пасхай прыйшоў Езус у Бэтанію, дзе быў Лазар, якога Езус уваскрасіў. Прыгатавалі яму там вячэру, і Марта прыслугоўвала, а Лазар сядзеў разам з ім пры стале. Марыя ж узяла фунт каштоўнага пахучага алею, сапраўднага нарду, і намасціла яму ногі, і абцёрла сваімі валасамі ногі ягоныя. І ўвесь дом напоўніў пах алею. Сказаў тады Юда Іскарыёт, адзін з вучняў ягоных, які збіраўся выдаць яго: «Чаму не прадалі гэтага пахучага алею за 300 дынараў і не раздалі убогім?» А сказаў гэта не таму, што клапаціўся пра убогіх, але таму, што быў злодзеем і, маючы каліту, забіраў тое, што туды кідалі. Сказаў яму Езус: «Пакінь яе, яна захавала гэта на дзень майго пахавання. Убогіх заўсёды маеце пры сабе, а мяне не заўсёды маеце». І шмат хто з юдэяў, даведаўшыся, што там Езус, прыйшоў не толькі дзеля Езуса, але каб таксама ўбачыць Лазара, якога ён уваскрасіў з мёртвых. Першасвятары ж пастанавілі забіць і Лазара, бо многія з юдэяў адыходзілі ад іх і верылі ў Езуса. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля знімуць грахі нашы. Чуем сёння ў Слове Божым, у Евангеллі, аб Юдзе Іскарыёту, які, як мы сёння чуем, робіць заўвагу, што змарнавалі гэты алей, калі Марыя намасціла ногі Езусу, абцёрла сваімі валасамі ягоныя ногі. Юда Іскарыёт, якога ведаем, які здрадзіў Хрыста. Чаму так здарылася? Чаму у жыцці гэтага чалавека здарылася гэтая трагедыя? Чаму ён, якога выбраў сам Гасподзь, ён быў блізка яго, але адначасова далёка? Мы не ведаем. Але і менавіта. Іуда Іскарыёт з'яўляецца для нас такім прыкладам таго, што наша духоўнае жыццё, мы яго трымаем у гліняным начынні, якое вельмі крохкае, якое вельмі лёгка знішчыць. І нам пра яго трэба дбаць. Інакш таксама у нашым жыцці можа здарыцца менавіта такая трагедыя. Можа здарыцца, што мы адыдзем ад Хрыста, здрадзім Яго праз сваю слабасць, праз свой грэх. Можа, менавіта гэты час Вялікага тыдня, які мы ўжо распачалі, перажываем, для нас так з'яўляецца такой нагодай задаць пытанне: «Божа, ці я з'яўляюся Тваім вучнем? Ці хачу быць з Табой, трываць з Табой да канца?» Бог кожны дзень аказвае нам сваю любоў і міласэрнасць. Спадзеючыся на Яго дабрыню, просім у Яго аб патрэбных нам ласках. Молімся за хрышчаных, каб у гэты час, у гэты перыяд, праз малітву, пакаянне і дзейсную любоў, яны аднавілі сваё рэлігійнае жыццё. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за народы ўсёй зямлі, каб не злоўжывалі навуковымі дасягненнямі, але выкарыстоўвалі іх дзеля супольнага добра чалавецтва. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у граху, каб даверыліся Божай міласэрнасці і паядналіся з Хрыстом. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія не знайшлі сямейнага цяпла, каб, нягледзячы на цяжкасці, яны выраслі добрымі і сумленнымі людзьмі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хворых людзей, асаблівым чынам тых, якія пакутуюць на гэты вірус, якім сёння хварэе увесь свет. Молімся таксама за лекараў, каб дапамагалі, каб лячылі, каб таксама не баяліся дапамагаць і лячыць. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто прасіў нас аб малітве і каму мы сваю малітву абяцалі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Выслухай, Пане, малітвы Твайго люду, які схіляецца перад Табою, і ў дабрыні Тваёй надзялі яго дарамі, аб якіх ён просіць. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і са скрухою сэрца нашай ахвяры, якую сёння Табе складаем. Няхай будзе Табе даспадобаю. І з граху майго ачысці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру Прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, глянь ласкава на ахвяру, што мы Табе складаем, і ўчыні, каб мука Твайго Сына, праз якую Ты зняў для нас асуджэнне, дала нам удзел у жыцці вечным, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Набліжаюцца дні Яго збавеннай мукі і слаўнага з мёртвых паўстання. Дні, калі мы ўшаноўваем перамогу Хрыста над адвечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Міласцівы Ойча, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі Касцёл. Будзь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць, за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне. Узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім спакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвяраю, каб сталіся яны для нас Целам і Крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Другая формула акламацыі пасля кансекрацыі. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, мы слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Авеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхіцэдэк. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае Цела і Кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім, І ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнавам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста, нашага Пана, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Не хавай аблічча свайго ад мяне у дзень нядолі маёй, Пане. Схілі да мяне сваё вуха ў той дзень, калі цябе клічу. Выслухаць мяне паспяшайся. Молімся. Божа наш Ойча, наведай сваіх верных і атулі сваёю чулаю любоўю нашыя сэрцы, асвячаныя эўхарыстычнай ахвярай, каб з Тваёю дапамогаю мы захоўвалі збавенныя дары, якія з Тваёй ласкі атрымалі, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам Тваім. Схіліце вашы галовы на благаслаўленне. Добры Божа, прымі пад Тваю абарону і няспынна ахоўвай тых, хто з пакораю спадзяецца на Тваю міласэрнасць. Каб рыхтаваліся да велікодных святаў не толькі праз цялесныя ўспрыманні, але перш за ўсё змаглі ачысціць свае сэрцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўленне Бога Усемагутнага, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце.